Привітання усім. Так, стихло это зараз. Ну, все подумали, певно, Дикаїцька випустили, він со своїм металом знову тут зараз буде усіх катувати. Справа з усім іншим. По-перше, радий усіх бачити. Чому Ван Хейлен? Я сьогодні раніцею поглядів, які гістаричні, так сказати, дати. Ось 26 студеня, що відбулося у світній історії? Де що там громадянська війна у Штатах, там якась ерунда все. Вибрав дві. Перша, це 70 років тому народився Едді Ван Хейлен, вибітний гітарист. А 25 років тому, чверть стагоддя тому, певно, вже мало хто про це пам'ятає, було обвіщено об створенні союзної держави Білорусі і Росії. Так ось, коли Едді Ван Хейлен помер, я смуткаваў. Калі скончыць сваё жыццё, сваё існаванне, гэтая саюзная дзяржава, я перажываць не буду. А чаму я узгадаў пра гісторыю? Таму што тут крыху раней на сцэне казалі пра тое, што, маўляў, пакажам усім, што беларусы здольныя ствараць гістарычныя прэцэдэнты. Дык вот я чамусьці перакананы, што 26 студзеня, і гэта не вялікае нейкае эга, так і будзе. Гэта не толькі тое, што зараз адбываецца, якое завецца нібыта галасаваннем. Гэты дзень будзе запісаны як дзень, калі была ўпершыню так публічна шырока прадстаўленая ідэя праекту «Беларусь Tomorrow». Чаму? Бо гэта гістарычны прэцэдэнт. Таму што зараз мы завемся стрімінгавай платформай, якая ўжо ёсць, якая вяшчае нас па дарожніку. І што гэта такое? Гэта месца, дзе збіраюцца паволі ўжо частка сабраныя беларускія незалежныя медыі. Навошта? Каб яны маглі быць усе ў адным месцы. Захоўваючы свае брэнды, захоўваючы свае маркі, захоўваючы сваю рэдакцыйную палітыку, але каб яны былі ў адным месцы даступныя кожнаму беларусу, кожнаму чалавеку, у прынцыпе, на свеце, хто мае доступ пакуль што да спадарожніка Hotbird. Бо гэта яшчэ важней у сітуацыі такая, як сёння. Калі абмежаваны доступ да інтэрнэту ў Беларусі, вы ўключаеце і бачыце, каго вы там бачыце. На сённяшні дзень вы можете там пабачыць Маланка медіа, можете пабачыць Еўрарадыё, Мост медіа, праекты, звязаныя з зеркалам, з нашай Нівай, беларускім расследавальскім цэнтрам і гэтак далей. Гэта каля 15 партнёраў. Чаму гэта важна? Па-першае, само аб'яднанне. Тыя, хто працаваў у медыях, добра ведаюць, што не заўсёды беларускія незалежныя медыі любяць адно аднаго. Але тут яшчэ што важна. Кожная медыя мае сваіх гледачоў, чытачоў, слухачоў. Кожная медыя мае сваю рэдакцыйную палітыку. І беларус атрымлівае карціну свету, карціну падзеяў у краіне, у свеце вачыма гэтых розных рэдакцый. Бо адна рэдакцыя, якая б яна не была, няхай яна будзе самая разумная, хай гэта будзе CNN, нехта, Еўрарадыё, ці яшчэ, невядома, неважна хто. Але адна рэдакцыя, гэта не 15 рэдакцый. Все-таки карціна свету будзе шырэйшая. Яшчэ адно. 20 гадоў таму, 15, а нават 10 гадоў таму, каб стварыць відэаконтент, добры відэаконтент, трэба было мець вялікія дарагія студыі, камеры, абслугу і гэтак далей. Я не кажу, што зараз гэта не патрэбна. Патрэбна, але відэаконтент цяпер ствараць значна лягчэй. І гэта робяць усе. Вот я таксама магу зараз выцягнуць, да, відэо націснуць, у меня ёсць відэаконтент. Дык вось патэнцыял праектаў, которые робяць паволі відэаконтент, нельга згубіць. Нельга згубіць. Трэба ўзяць гэтыя кавалкі. Хтосьці робіць размовы, хтосьці падарожжы, хтосьці кулінарнае шоу, хтосьці гумар, хтосьці мульцікі. Сабраць, прычесаць прыгожа, паставіць у сетку вяшчання і паказаць у адным месцы. Навошта гэта? Яшчэ адна прычына, а яна менавіта такая, што калі гэтыя муры, пра которые казаў Сцёпа, рунуць, а яны раней ці пазней рунуць, дык патэнцыял вытворцаў відэаконтенту нельга згубіць. Ён, гэты патэнцыял, трэба выкарыстаць дзеля таго, каб стварыць беларускае, мультымедыйнае, шматплатформавае, грамадскае тэлебачанне.
Бо розныя рэдакцыі, паўтаруся, маюць рознае бачанне свету, розных гледачоў, адказваюць на розныя патрэбы гледачоў. Дык вось, усе разам мы зможам адлюстроўваць і патрэбы грамадства. Што мы можам даць? Мы даем цяпер магчымасць доступу да большай аўдыторыі, ніякіх блакад. Мы таксама можам дапамагчы, так сказать, падказкай, добрай радай, бо часам, каб зрабіць відэаконтент лепей, не трэба нейкіх вялікіх інвестыцыяў. Трэба паправіць святло, трэба паставіць камеру ў іншым месцы, трэба папрацаваць з голасам. І гэта мы ўсё прапаноўваем нашим партнёрам. Тых, хто яшчэ не далучыўся, заклікаем далучыцца. Ну і дзякуй за запрашэнне. Жыве Беларусь! Дзякуй!